Добрый день, поважанае спадарства. З вами Радыё Свабода, я, Юрый Дракахруст, і удзельнікі нашай сённяшняй перадачы. Гэта блогер, палітык Вольга Карач. Вольга, прывітанне. Прывітанне, добрый дзень. І палітычныя аналітыкі Андрэй Ягораў. Андрэй, добрый дзень. Добрый день. І Віталь Саганкоў. Віталь, прывітанне. Добрый вечер. Калегі, пачнем мы з абмеркавання вынікаў сённяшняга партызанскага маршу. Чым ён, на ваш погляд, быў адметны ад папярэдніх, ад многіх папярэдніх? Чым асаблівасць паводле колькасці, паводле каких-то новых, магчыма, хадоў з боку пратэстоўцаў і, адпаведна, дзеянняў уладаў, што асабліва важна ў сувязі з шэрагам пагрозаў страляць, якія мы чулі на працягу гэтага тыдня. Ну, пра гэты сюжэт мы пагаворым яшчэ пазней, а вот зараз у мяне пытанне асаблівасці партызанскага маршу. Чым ён быў адметны, Вольга? Ну, на мой погляд, самае галоўнае тое, што нягледзячы на ўсе гэтыя запугванні, нягледзячы на такія ўжо прамыя пагрозы забойстваў і выкарыстання баявых патронаў, усё ж такі людзі выходзяць кожны дзень і асабліва выходзяць, і асабліва выходзяць на суботу і на выходныя. На мой погляд, ну, тое, што заўсёды, што тут новага? Ну, не ведаю. Вот у меня пытанне, скажем, по тых опциях, якія я сказал. Колькасць. Вот это любимая теза, любимая мантра офіцыйнай і расійскай прапаганды. Пратэст здуваецца, пратэст здзімуваецца. На мой погляд, мы такога не бачым. Пратэст не здуваецца, ідзе вялікая мабілізацыя, і гэта можна там бачыць па розных крытэрыях, не толькі па колькасці удзельнікаў акцыяў. Зразумела, што вось ізноў-такі сёння вельмі традыцыйна у Беларусі няма інтэрнэта, таму няма сувязі з вельмі шмат кім у Беларусі, хто зараз вось удзельнічае, і мы адсочваем гэтыя ўсе рэчы, але вось зараз чакаем людзей, каб яны там вярнуліся да хаты, ці вернуцца ці не. Але я б сказала, што не глядзя, ну, скажем, такіх пакуль няма ў мяне інфармацыі, што быў такі больш жорсткі разгон, чым звычайна. Ёсць вось адчуванне, што ўсё пакуль адбываецца па нейкім такім статус-кво, калі ўлада спрабуе ціснуць, спрабуе запалохваць, але, ну, ёсць пэўнае, скажем, адчуванне, што ў яе гэта не атрымліваецца нават з такімі прамымі пагрозамі, якія былі. Андрэй, ну вот лічба, якую вот я зараз убачыў в ленце навінаў, паводле МУС у Менску затрыманых 58 чалавек. Наколькі я памятаю, на мінулых маршах, прынамсі на мінулым маршы, который пасля круглага стола ў СІЗА, ну там все было вельмі па-зверску. І там былі сотні затрыманых, калі я не памыляюся. Сёння, ну, калі это апошняя, як бы, фінальная лічба 58, она ніжэй за тую, якая была мінулым і, здаецца, па-за мінулым разам. Што это азначае? Вот, і якія яшчэ можа асаблівасці, можа, какие-то хады, можа, какие-то лозунги? Вот я, напрыклад, чуў, што людзі скандзіравалі ультыматум. Ну, тут складана мне ацаніць колькасць, але мне падаецца, што зараз гэта прыкладна тая самая колькасць пратэстоўцаў, якая складвалася ў апошнія некалькі нядзеляў, якія былі, яна трошкі меншая, чым, скажем, у сярэдзіне рэвалюцыйнага перыяду, але гэта вельмі вялікая колькасць людзей, якая збіраецца, нягледзячы на супрацьдзеянне сілавых органаў, але іхняя тактыка, яна пастаянна мігруе ад больш жорсткіх дзеянняў да больш мяккіх дзеянняў, ад колькасці затрыманых, якая можа сягаць там да 7 сотень і альбо зараз менш за 1 сотні затрыманых.
То бок сёння ў параўнанні з папярэднімі некалькімі разамі хутчэй яны дзейнічалі менш жорстка, прынамсі не арыентаваліся на вялікую колькасць затрыманых. Я думаю, што гэта, як і папярэднія больш жорсткія дзеянні, асабліва ні аб чым не сведчыць. То бок тактычна яны захоўваюць прыкладна тыя самыя захады, як і раней. Гэта ўжыванне спецсродкаў рознага ўздзеяння, даволі жорсткія затрыманні, адрозненне тут толькі у колькасці затрыманых. Хаця сёння тут было вельмі цікавае перамяшчэнне тэхнікі іхняе, то есть яны выкарыстоўвалі шмат бусікаў, там блакавалі імі людзей, якія там спрабавалі з'ехаць. Магчыма, зноў-такі пераасэнсоўваючы там тактыку вось гэтых захопу людзей пасля акцыяў, таму што ў некаторых выпадках людзям шмат каму ўдавалася сысці, і тут яны спрабавалі нешта прыдумаць новае у сэнсе тактыкі затрымання ў больш актыўных дэманстрантаў. Ну і, дарэчы, па гарадах я звярнуў увагу, навіна, здаецца, я не памятаю, з Гомеля, з якога-то абласнога цэнтру, і там не шмат людзей выйшла, чалавек 50, і начальнік міліцыі сказаў: всех затрымаць. Ну, там не некалькі тысяч, он сказал, всех затрымаць. Ну, затрымалі не всех, але добры десятак людзей там затрымалі. Так што вот і нават па краіне, в залежнасці ад рэгіёну, свае як бы правілы, норавы. Віталь, наколькі я ведаю, вы назіралі за хадой гэтых акцыяў, мы з вами цэлы дзень не маглі звязацца, бо інтэрнэту не было, ну, праз інтэрнэт не маглі звязацца. Вось. Вот да таго, што мы абмяркоўвалі, быў інцыдэнт, ён не зусім зразумелы, быў на партызанскім праспекце, калі ўжывалі зброю, хаця хутчэй за ўсё не баявую. Хутчэй за ўсё былі светлашумовыя гранаты, былі, магчыма, гумовыя кулі, але стралялі. Вось. Ну і ваша выснова і ваше назіранні, можа быць, паколькі вы былі, так сказать, в гушчы народа, настрой людзей. Я не говорил, что я там был, я был в городе, или я не был, так отмалось, я занимался семейными справами, так. Але, назирал и до этого, як был отключен интернет после этого. Але то инцидент, про який вы кажете, сапраўды, як заўсёды, разыходзяцца сведчанні. Милиция сказала, что стреляли, паколькі нібыта ў іх кидали каменямі, стреляли ў паветра. Сведкі кажуць, што ніякага, скажем, агрэсіі, ніякай дэманстранты ў бок міліцыі ў тым канкрэтным выпадку ніяк не праяўлялі. У любым выпадку, я думаю, самый галоўны, даводзіцца паўтарыць за сённяшнімі маімі калегамі, удзельнікамі, самы галоўны вынік – гэта, па-першае, што людзі зноў выйшлі, не гледзячы на все запалохванні даволі канкрэтныя наконт ужывання зброі, выйшлі прыблізна той жа колькасці. Тыя кадры, які мы бачым, полны партызанскі праспект, кажа, што іх не менш 50 тысяч, і некаторыя крыніцы кажуць пра 100 тысяч, паколькі заўсёды многа людзей ідзе побач, ідзе на суседніх вуліцах і так далей. Па-другое, сапраўды, што не адбылося нічога страшнага, і гэта ўжо кожны раз, фактычна кожную нядзелю трэба фіксаваць як некае вялікае дасягненне, а ў гэтую нядзелю гэта фіксаваць трэба асабліва важна, паколькі, як ніколі было такое нагнетанне, як ніколі была канцэнтрацыя такіх заяў сілавікоў пра магчымае прымяненне зброі. І натуральна, што зараз тым больш зразумела, што сэнс гэтых заяваў быў не прымяніць зброю, а сэнс тых заяваў быў якраз менавіта запалохаць людзей, каб яны не прыйшлі. І калі ўжо арыентавацца менавіта на гэтую дэвіз мірнага пратэста, які сярод людзей, якія зараз выступаюць супраць улады, ідуць дыскусіі в сацыяльных сетках, тэлеграм-каналах, якую форму трэба выбіраць, ёсць многа аргументаў за розныя віды, скажем, пратэсту, то вось якраз сённяшні выпадак, сённяшняя акцыя зноў будзе на карысць прыхільнікам мірнага пратэсту, па-першае, таму што людзі прыйшлі, па-другое, ніякіх жорсткіх дзеянняў сілавых структур, асабліва жорсткіх, не было, паколькі калі людзей шмат, і яны ідуць у праспекце, сілавыя структуры іх не кранаюць. Магчыма, дарэчы, наконт колькасці затрыманых, мне здаецца, на канец дня іх будзе больш, паколькі яны потым адыгрываюцца, калі хапаюць людзей па дварах,
дварах ці калі людзі вечарам пачынаюць там выходзіць каля сваіх дамоў, то колькасць затрыманых будзе яшчэ напэўна мяняцца. Ну а вот уже вы ўсе так ці інакш пачалі гаварыць пра гэты цэлы каскад заяваў. Намеснік міністра ўнутраных справаў, начальнік менскай міліцыі, начальнік ГОУБіка і начальнік менскага АМАПу. Вот так як бы разам все фактычна у розных варыянтах казалі пра адно і тое ж, што трэба, будзем страляць. І плюс заява старшыні КДБ Тэрталя: вот мы чакаем правакацыю. Ворагі, так сказаць, рыхтуюць правакацыю, якая нас спляжыць, нас, так сказаць, дыскрэдытуе і гэтак далей. Ну, магчыма, там ёсць людзі сапраўды, якія дадзены выпадку лічаць проста палітычна, што сітуацыя патавая. Ну вот працягваюцца пратэсты, ну вот не спадаюць они. И, умовно кажучи, в той же Москве глядят на это и кажут: ну, Александр Григорьевич, так вы там хотели быстро разобраться, так вот у вас покуль не отрымливается. И, магчыма, есть у кого-то в голове спокуса, так сказать, люди в погонах, те без погон, ну надо ж как-то разобраться. А вот, то есть вы, Виталь, говорите про то, что, да, протестовцы не переходят к силовым дзеянням, але и той бок, прынамсі к таким силовым дзеянням, вот як те 4 чиновники обещали, они не переходят. Чему? Мне пытанне. Да. Ну, таму што хочацца спадзявацца, верыць у лепшае, што ёсць, скажем так, все-таки элементы розуму у тых самых кіраўнікоў сілавых структураў, ёсць элементы разліку, разумення сітуацыі, то, што пасля гэтага вот самага страшнага варыянта у них не будзе ніякай будучыні ні пры любым развіцці падзеяў, ні пры захаванні, скажем, улады Александра Лукашэнкі, якая все-таки так ці іначай калі-небудзь ідзе, ні пры новай уладзе. Яны разумеюць, што гэта, ну, скажем, абсолютно рэальная сітуацыя, калі у іх не будзе просто магчымасці застацца на свабодзе у нейкай будучай Беларусі. Гэта па-першае. Па-другое, ну, все-таки, я думаю, ніхто не хоча і не мае падставаў пакуль не хоча даваць такі, умоўна скажем, загад. Калі б в пылу барацьбы там, калі б кідаліся на іх пратэстоўцы, гэта ж можа все іскра зрабіцца, ну, абсолютно нават без нейкага найвышэйшага загада, у нейкай там спробе перекуліць машыну, нейкі там сілавік схапіў і стрельнул. Вот такая ситуация можа узнікнуць пры умовах якраз агрэсіўных паводзінаў пратэстоўцаў, і нават пры умовах, калі пратэстоўцы просто будуць абараняць себе, ну, пакуль яны просто адганяюць, напрыклад, ОМОНаўцаў, ну, не даганяюць іх нават калі пратэстоўцаў больш. Дарэчы, такі ж эпізод был, як я бачыў на відэо сёння на партызанскім праспекце, калі пратэстоўцы просто атагналі пэўную колькасць сілавікоў і не спрабуючы іх не пабіць, не дагнаць, хаця і было намного больш. Так што вось пратэстоўцы не даюць падставу. А то, што рыхтуюць правакацыі, ну, як сказалі прадстаўнікі КДБ, то ну, яны сапраўды разумеюць, што в любой такой правакацыі ўжо пойдзе другая гульня, другая адказнасць і, магчыма, другія дзеянні з боку тых же самых людзей, якія зараз себе стрымліваюць. Так што мой адказ, ну, што пакуль все-таки нема падставаў, працуе нейкі розум, нейкае, ну, мысленне у тых же, скажем, верхушкі сілавікоў. Андрей, а вот як вы лічыце, может быть, ведаеце, з кімсьці размаўлялі з людзей адтуль, як бы вот рашэнне ўжываць зброю, прычым, я так разумею, ўжываць шырока, таму што, здаецца, нават першыя дні адзін раз яе ўжывалі, баявую зброю. Это як бы реактыўнае рашэнне, то есть вот калі маніфестанты перайдуць нейкую чырвоную рысу у уяўленні сілавікоў, ну, скажем, возьмуць руки там, я не ведаю, ножи, арматуру, штосьці іншае, і вот тогда яны будуць страляць. Ці это ўвогуле просто палітычнае рашэнне, якое прымаецца на самым вышэйшым узроўні. Мы ўжываем зброю для того, каб вырашыць палітычную праблему, незалежна ад ступені міралюбнасці ці агрэсіўнасці пратэстоўцаў. Вот на ваш погляд, як в дадзеным выпадку прымаецца рашэнне і як яно, магчыма, будзе прынята?
Я думаю, што рашэнне тут прымаецца хутчэй на месцах. З таго, што мы бачылі на працягу ўсяго гэтага перыяду, людзі там даставалі баявую зброю, стралялі ўверх з гэтай баявой зброі. То бок ёсць нейкае агульнае рашэнне адносна таго, што зброю прымяняць магчыма, але ну зноў-такі па абставінах, якія могуць там, ну, з іх пункту гледжання там пагражаць жыццю там міліцыі ці нешта такое, так, пры агрэсіўных вельмі паводзінаў людзей, і пакуль што гэтым абмяжоўваецца. Часам, ну, просто бачна, што гэта нервова-псіхалагічная, псіхічная рэакцыя там пэўных міліцыянтаў, якія просто баяцца людзей там і спрабуюць там дастаць тую там зброю, але... Я просто приведу прыклад, каб мы тут вельмі яркі прыклад, калі стрелялі в журналістку нашай Нівы Лубневскую, все бачылі гэтыя кадры, як ідуць гэтыя сілавікі, журналісты знаходзяцца справа, ён паварочвае сваю зброю і стреляе в яе. Ясна, што ніякі, там сказать, генерал ці палкоўнік ему не даваў такой каманды, это просто была нейкая неадэкватная рэакцыя аднаго канкрэтнага міліцыянта. То бок, я думаю, так усё ёсць. То бок, у іх ёсць генеральны дазвол на тое, каб гэта рабіць, але гэта выкарыстанне, яно вызначаецца альбо тактычным, так бы мовіць, момантам, альбо, ну, просто рэакцыяй, ну, персанальнай гэтых людзей. Яны, як мы бачым, не несуць ніякай адказнасці за гэта, ніяк не расследуецца. Ну, наконт масавага выкарыстання зброі, мне падаецца, тут ёсць такая там барацьба падыходаў там унутры сілавых структураў, і адна з якіх заключаецца ў тым, каб, ну, адным генеральным ударам падавіць усе пратэсты, як яны спрабавалі гэта рабіць на пачатку ці там, ну, пры асабліва жорсткіх дзеяннях у нейкіх гарадах Беларусі. І другая, гэта тое, што, ну, мы вядзем усё ж такі дзеянні ў залежнасці ад абставінах, і тут галоўнае гэта колькасць людзей, якая выходзіць на вуліцы, і чым большая гэта колькасць, тым у іх менш проста варыянтаў дзеянняў, і тут ужыванне зброі ці празмернага гвалту будзе весці да радыкалізацыі пратэсту, і гэта зноў-такі тое, што мы ўжо бачылі неаднаразова. Таму гэта іх як бы устрымлівае. Мне падаецца, што такі рацыяналізм пакуль што ў дзеяннях перамагае. Ольга, ну, а як вы тлумачыце вот это? 4 высоких чиновника, ну, фактично, как бы мовіць, кіраўніцтва все этой силового блоку в один голос говорят: будем стрелять. Ну, правда, в пэўных умовах, але будем стрелять. Раней так они не казали. Лукашенко про Андыжан прыгадваў яшчэ нават да выбораў, апошнім часам, дарэчы, не. А вот зараз вот эти 4 чиновники. Ну і цяперашні партызанскі марш, ну, скажем так, ён аказаўся не таким брутальным, як, напрыклад, мінулы, той, што быў мінулую нядзелю. І як это вот суадносіцца адно з другім. Яны тлумачылі, што вот мінулыя былі вельмі агрэсіўныя, мы прыгразілі зброяй, і вот як бы што это все пагрозы, як бы да чаго яны звяліся? Па-першае, я б хацела сказаць, што Казакевіч перад выбарамі таксама азначаўся вось такімі ж выказваннямі, што ён там будзе страляць, не толькі Лукашенко, там таксама народу, хто пагражаў беларускаму народу расстрэлами. Але што гэта азначае, на мой погляд? Па-першае, улада спрабуе змяняць тактыку. Яна паглядзела, што брутальныя разгоны, яны так ці інакш фіксуюцца людзьмі на тэлефоны, гэта трапляе ў інтэрнэт, і гэта зараз вельмі, ну, такую моцную рэакцыю людзей, якія не могуць такое цярпець, і гэта якраз толькі павялічвае пратэсты і удзел людзей у пратэстах. Таму яны зараз, я б сказала, змянілі тактыку. Па-першае, яны пачалі ціснуць на маёмасць людзей, і ёсць досыць шмат кейсаў, калі у людзей адбіраюць машыны, тэлефоны, ці пагражаюць там адабраць кватэры. Таксама, як высветлілася, якраз учора ці пазаўчора, у пятніцу, калі пракуратура высказалася, што у 300 актывістаў, удзельнікаў ці удзельніц розных акцыяў пратэсты і салідарнасці пагражалі забраць дзяцей. І я думаю, што яны адсочваюць эфектыўнасць тых ці іншых метадаў.
І вось тое, што будзе павялічвацца ціск на сем'і з дзецьмі, гэта зразумела, таму што гэта аказалася такой эфектыўнай мерай, і гэта заўважна. Ну і па-трэцяе, я думаю, што гэта такая звычайная псіхалагічная атака. Лукашенко вельмі славіцца такімі псіхалагічнымі атакамі, і проста і міліцыя спрабуе так ці інакш запужаць людзей, каб яны не выходзілі. І яны глядзелі якраз менавіта рэакцыю. Што будзе, калі яны пужаюць, што яны будуць страляць у натоўп, ці выйдуць людзі, ці не выйдуць, колькі выйдзе. Яны вось у гэтым плане падыходзяць так вельмі тэхналагічна да ўсяго працэса барацьбы з пратэстамі. Гэта не эмоцыі, гэта не нейкі загад сверху, гэта менавіта вось такая тэхналагічная барацьба, што спрацуе, каб спыніць людзей. Ну і яшчэ одна тэма гэтага тыдня, фактычна з пачатку тыдня она ішла, гэта ультыматум Ціханаўскай. Я нагадаю, яна дала Лукашенку тэрмін да 26 кастрычніка, чтобы он сышоў, вызваліў палітвязняў і абвясціла, што тады выйдуць на вуліцы ўсе і чакаецца, і людзі абвесцяць усебеларускі агульнанацыянальны страйк. Вот по тым, что вы ведаеце, ну, скажем так, по настроям на сённяшнім марше, але, ну, як бы люди на марше не рыхтуюцца до страйкаў, люди рыхтуюцца на сваіх прадпрыемствах. Магчыма, вы ведаеце, у вас ёсць інфармацыя, бо як бы праз тыдзень, ну, вот дедлайн этого ультиматума. Да, сёння скандавалі на марше, я уже сказал про это, что як бы новый узнік слоган, новый лозунг, ультиматум. Але вот як ідзе падрыхтоўка к вот этой гадзіне Ч, як бы, как кажуць вайскоўцы, вот этому дедлайну ультиматума. Андрей. Ультиматум быў успрыняты неадназначна, тому што гэта паставіла шмат якія групы людзей у сітуацыю, ну, таго, калі падтрымаць гэта трэба, але рызыка яно ставіць пад пытанне, ну, тыя там працэсы самаарганізацыі і развіцця лакальных групаў ці групаў на працоўных калектываў у сітуацыю рызыкі, таму што, ну, гэта не так проста, і яны недастаткова моцныя і шматлікія, каб гэта можна было вельмі проста зрабіць. Але тым не менш, ну, людзі ўключыліся, то бок гэты заклік Ціханаўскай быў пачуты. Гэта, канешне, гаворыць нам пра тое, што ёсць вот этой сувязі, давер паміж там палітычным лідарам і масамі, якія падтрымоўваюць гэта адназначна. Ну, але тое, што будзе фактычна зроблена, як гэта будзе зроблена, ну, прагназаваць складана. Пакуль што мне падаецца, што само аб'яўленне гэтага ультыматума было заўчасна і слаба кансультавалася папярэдне з рэальнымі групамі, якія размеркаваныя там па ўсёй краіне, з рэальнымі калектывамі незалежных прафсаюзаў на прадпрыемствах, з рэальнымі рэгіянальнымі групамі, на што яны гатовыя, як бы наколькі гэта магчыма і гэтак далей. Таму, ну, добра, калі гэты ультыматум правядзе да нейкай якаснай змены і павелічэння колькасці масаў, якія выходзяць і падтрымліваюць пратэст. Ну, я думаю, што гэта вот найлепшае, што можна дасягнуць у гэтай сітуацыі ультыматума. На жаль, я не думаю, што татальная, усеагульная забастоўка, страйк у Беларусі магчым. Вольга, і ваша ацэнка. Вот прайшло як бы палова тэрміну, якую Ціханаўская, так бы мовіць, дала Александру Лукашенку да яго сыходу. Вот вы адчуваеце як бы нейкі дадатковы пад'ём, новы пад'ём, скажем, грамадства і гатоўнасць, ну, вот як бы прадэманстраваць удзел, якога, ну, які, можа быць, быў на першым тыдні
пасля выбараў, калі там сапраўды застрайкаваў Беларускалій, застрайкаваў МЗКТ, МАС, і у першую ж нядзелю пасля выбараў, як мы памятаем, выйшлі 200 000 чалавек. Вот на ваш погляд, як бы сітуацыя развіваецца к этому ці не? Ведаеце, тут кожны дзень новая сітуацыя. І сказаць, што там будзе просты дзень, вельмі складана. Але я бачу і пагажуся з Андрэем у тым, што беларускае грамадства пачула гэты заклік, і сапраўды ідуць зараз вельмі моцныя дыскусіі на ўсіх узроўнях, і ў дварах, і на прадпрыемствах, і ў розных там групоўках, і ў сацыяльных групах. Людзі гэта вельмі моцна абмяркоўваюць. Ці атрымаецца, ці не атрымаецца, хтосьці абмяркоўвае, а што мы можам зрабіць, хтосьці там вельмі скептычна ставіцца, але тое, што гэты заклік паўплываў і зрабіў такое насельніцтва, гэта факт. Што будзе праз тыдзень, мы паглядзім, але я бачу, што пакуль працэс ідзе. Як ён будзе вылівацца, там будзе ён такім масавым, сапраўды краіна спыніцца і не будзе там не працаваць нічога, мы не ведаем, вельмі цяжка прагназаваць, але я думаю, што ў любым выпадку рэакцыя насельніцтва будзе. Ці гэта будзе масавыя пратэсты, ці гэта будуць ужо і страйкі, і штосьці яшчэ, паглядзім, тут не шмат часу засталося, але важна, што працэс ідзе. Віталь, і да вас у мяне пытанне напрыканцы пра падзею, якая на гэтым тыдні не адбылася. Я нагадаю, што на мінулым тыдні Александр Лукашенко нечакана прыйшоў у СІЗА КДП. 4 гадзіны там з рознымі людзьмі размаўляў, там быў Бабарыка, там быў Ціхановскі. Гледзячы па ўсім, какие-то варыянты як бы канстытуцыйнай рэформы, далучэння іх, магчыма, да гэтага. Всім зразумела, я думаю, самому Александру Лукашенко, што як бы сталы круглы стол з вязнямі в СІЗА немагчыма па вызначэнні. І таму, я думаю, многія меркавалі, што это як бы некі жест, это пілот, скажем так, вот это спроба, давайте мы пачнем дыалог, а потым, калі Лукашенко всерьез меркаваў, як бы выкарыстаць гэтых людзей, то суботу, нядзелю, панядзелак, аўторак, сераду, в любы дзень пасля гэтага, як бы в кароткі інтэрвал магло бы быць, і павінна было быць па логіцы, калі Лукашенко на это разлічваў, што гэтыя людзі, ці прынамсі Бабарыка, Ціхановскі, выходзяць на волю. І тады як бы ўжо на волі яны пачынаюць гуляць так, гэтак, так сказаць, але яны на волі выпусцілі прадпрымальніка, выпусцілі Воскресенскага, які зараз какую-то такую даволі дзіўную функцыю выконвае, які каяўся ўжо ў турме, і вот сёння літаральна выпусцілі Люсалея, адваката, які, все-таки ключевой фігурой не был. Ключевые фигуры — это Бабарыка и Тихановский. Яны застаются за кратами. Вот что это означает на конт вот этого проекта Лукашенко, который мы ему приписывали, хутчэй за все он его и был, это як бы расколоть протестовцев, выпустить этих людей, но их не выпустили. То есть и не означает это, что як бы, этот проект в принципе не удался, провалился у его. Вот он наскоком спрабаваў, але той же Бабарыка сказал за кратов, так сказать, что это была просто размова. И все. То есть вот якая, на ваш погляд, як бы задним ликом, з улікам того, что вышли только кіраўнік Пандадок, Воскресенский и Солей, вот что тады задним ликом означает той круглый стол в СІЗА? Означае, што, як сапраўды сведчылі і ці, скажем, выказваліся многія людзі, што той дыалог, ці, скажем, правільна сказаць, размова не атрымалася. Ва всякім разе не атрымалася так, як хацеў Лукашенко ў СІЗА. Натуральна, што і гэта бачна, што за ўсіх гэтых наступстваў, паколькі паказалі нам толькі там 20 секунд, не зрабілі ніякага прыгожага сюжэта, так толкам не сказалі, і потым па ўсіх
тых, ну скажем, сціплых, але все-таки паведамленняў, якія з-за кратаў давалі іншыя удзельнікі размовы, таксама зразумела, што она была і на падвышаных тонах, і што нічога, в прынцыпе, это не быў дыалог, і гэтак далей. То бок, відавочна, што эфект, на які разлічваў Александр Лукашенко, менавіта ў размове з гэтымі людзьмі, ён атрымаўся зусім іншым. Другой эфект грамадства таксама атрымаўся зусім іншым. Магчыма, ён думаў, што ў суботу ён прыйдзе да вязняў, а в тую нядзелю пасля той суботы людзі не выйдуць на масавую акцыю. Яны выйшлі, і ад злосці, ну, скажем, тады былі самыя масавыя затрыманні. То бок, магчыма, ён падумаў, што людзі, вось, раз ён пачаў такі жэст, то яны в якасці жэсту ў адказ таксама неяк праявяць нейкую стрыманасць. Але, як ужо неаднаразова было сказана пра беларускіх удзельнікаў пратэсту, яны все самі себе лідары. Калі б, умоўна, скажем, Бабарык пасля гэтай сустрэчы там пры нейкай, не ведаю, нагодзе сказала бы ў камеру беларускага тэлебачання: разыходзьцеся, у нас будзе новая канстытуцыя, не трэба больш пратэставаць, все будзе дасягнута нейкім іншым спосабам, то гэта была бы палітычная смерць Бабарыка, якая ніяк не паўплывала бы на пратэстоўцаў. 70-80% з іх бы его не паслухаліся, працягвалі бы выходзіць. Ну, як мне падаецца, это моя такая версія. Таму і гэта, скажем, таксама той факт, што грамадства гэты паход, ну, ацаніла не так, як Лукашенко хацеў бы. І самае цікавае, што нават его прыхільнікі ацанілі, мы бачым, в прынцыпе, яны это все падтрымліваюць, но такія ёсць арыгіналы, як, напрыклад, філосаф, там, Пётр Петровскі, які вот выступіў з такой крытыкай гэтага кроку Лукашенко і сказаў, што ні ў якім разе нельга выпускаць Бабарыку. Ажно в нейкіх панічных такіх, скажем, формах. Лукашенко не выпусціў. Ну, не выпусціць, але, ну, гэта падазрение, так сказать, узнікла пасля Петя попросил, так и ну, зрабіў. вот попросил. То бок, калі яны уже прыхільнікі таких жорсткіх падыходаў, які тут можа быць дыалог, з кім дыалог? Это то, что Лукашенко сам говорил до свайго прыхода у гэта СІЗА, кто они такие, криминальники, нема про что с ними говорить. И, конечно, то, что он пришел, это было разломом сценару. И вот гэты разлом сценару, ну, відавочна, не атрымался. Ці будзе працяг или нельга сказать, что на этом поставлена кропка. Може, в некой форме дальнейшей будет працяг. Але то, что вы, Юра, казали, я же хотел кинуть реплику, что по логике было повинно после этого быть вызволение всех удельников и Тихановского, и Бабарыку, то это у вас с ним іншая логика, у вас с ним разные логики. Вот его логика такого нема. Что раз я с ним пришел, поговорил, после этого вызволения нет. Это не... Я думаю, он этого и не задумывал. Я думаю, это и не мерковалось. Ну, а я не выключаю, что просто он пришел и как бы что-то пропоновал. Ну, да, сказали, дякуй великий. Дякуй великий, нам это не подыходит. Можем сходить в лазню, скажем, ну идите, ребята, ну и все. А з лазни вы вернетесь у камеру не тому, что я лечу, что магчымы дыалог у СІЗА далейшы, а тому, что мы с вами не домовились. Я а з лазни вы вернетесь зусім в іншую краіну, сказал Горбачев, калі прилетел с ворот. Да, так что я думаю, что тут вельмі простое тлумачэнне, что ну, ён просто, магчыма, пришел до высновы, что не прокатило. Да, не прокатило. Добра, дзякуй вялікі Віталь, дзякуй вялікі Андрей, дзякуй вялікі Вольга. А нашим гледачам я хочу нагадать, что вы можете сачить за дальнейшим развитием подею на YouTube-канале Радио Свобода и на Телеграме Свободы. Всего лепшого, до побачення. Пакуль.